Вернасць Бога трымае нас і ўсё вакол нас. І памятаючы пра гэтую вернасць запавету скрозь пакаленні, умацоўваецца наш асабісты давер яму. Якія б цяжкасці, спакушэнні і выпрабаванні вы б не сустракалі ў жыцці, вы можаце быць упэўненыя ў Боге і яго вернасці, яго запавеці і ў тым, што зрабіў Христос для вас. Вітаю вас на канале Нататкі рэфармата. Гэта серыя «Христос у старым запавеце», дзе мы паспрабуем разгледзець кнігі Бібліі ў кантэксце гісторыі адкуплення і зразумець, як яны вядуць нас да Хрыста і адлюстроўваюць Евангелие. І пачнем мы з вамі з самай першай кнігі Бібліі «Быццё». Часам мы разглядаем гэтую кнігу як гісторыю самага пачатку свету, але гэтая частка займае ўсяго толькі першыя два раздзелы. Так, яна важная, бо закладвае фундаментальныя ідэі пра Бога, пра сусвет, пра чалавека і яго прызначэнне на зямлі. Але ўсё ж такі галоўная ідэя Майсея, аўтара першых кніг Бібліі, была паказаць пачатак гісторыі адкуплення. Адказаць на тое, як з'явіўся грэх у нашым жыцці, як Бог ратуе грэшнікаў і як ён вырашае праблему грэху. Безумоўна, вельмі значным у гэтым кантэксце для нас становіцца ўрывак з 3 раздзелу кнігі Быцця 15 вершам, якое багасловы клічуць першым Евангеліем. Бог, нягледзячы на непаслухмянасць і ганарлівасць чалавека, сам абяцае вырашыць гэтую праблему і выратаваць чалавека праз абяцанае насенне. Па сутнасці, уся далейшая гісторыя ставіць цэнтрам чакання гэтага насення, чакання сына, які скрышыць галаву змею і верне людзей у Божую прысутнасць. І вось тут мы бачым цікавы працяг. Кніга «Быццё» падзяляецца на дзве часткі, з 1 па 11 раздзел і з 12 раздзелу да канца кнігі. Так вось у першай частцы, раздзел за раздзелам, мы бачым, што дзеці Адама і Евы не тое, што адпавядаюць абяцанню Бога, а наадварот, яны ўсё болей гінуць у сваіх грахах, робяць усё больш злыя справы і быццам змагаюцца за ўзнагароду галоўны грэшнік стагоддзя. Такім чынам, першыя раздзелы кнігі «Быцця» паказваюць нам гэты заняпад, адыход ад Бога і развіццё чалавечага грэху. Але раптам мы заўважаем пэўную змену фокусу наратыву. Бог пераключаецца з усяго свету і ўсіх людзей на адну сям'ю, сям'ю Абрагама. Бог прыходзіць да яго, да звычайнага пагана Зуру і заключае запавет. Што ён паабяцаў Абрагаму ў гэтым запавеце? Ён абяцаў яму зямлю, народ, дабраславення, нашчадка, і галоўнае, ён сказаў, што будзе Богам Абрагаму і яго дзецям, а яны будуць яго народам. І вось гэтае абяцанне паўтараецца далей зноў і зноў, ажно да самага канца Бібліі. З гэтага моманту і да канца кнігі «Быццё» мы чытаем пра самага галоўнага героя кнігі і галоўны наратыў. Гэта сам Бог і яго запавет. Кожны раз, у кожным пакаленні Бог зноў і зноў паказвае сваю моц і вернасць запавету. Ён паступова адкрывае сябе для чалавека і вядзе да выратавання свой абраны народ, грэшнікаў, якія працягваюць рабіць памылкі, не давяраць, сумнявацца, баяцца, падаць, падманваць і змагацца з ім. Дык што нас вядзе да Хрыста і паказвае нам Евангелие ў кнігі «Быцця»? Чуючы пра саму ідэю, што ўся Біблія пра Хрыста, вельмі лёгка прыйсці да такога алегарычнага метаду чытання, калі мы спрабуем убачыць Хрыста ў кожнай лічбе, назве гораду ці імені чалавека, кавалке тканіны або каменьчыку на дарозе. Але варта навучыцца бачыць Хрыста там, дзе яго бачылі апосталы і сам Хрыстос. І Новы Завет, канешне, дапамагае нам у гэтым. Ён дапамагае нам бачыць рэальныя цені Хрыста ў старым запавеце і правільна тлумачыць іх. Я распавяду коратка толькі пра 3 самыя яркія прыклады. Першы з іх – гэта абяцанае насенне. Калі Бог заключыў запавет з Абрагамам, ён сказаў, што у ім будуць дабраславёныя ўсе народы на зямлі. І, канешне, гэтае дабраславенне знаходзіцца і здзяйсняецца ў Хрысце. Пра гэта нам піша апостал Павел у лісце да Галатаў. Ён кажа, што Бог сказаў слова насення, маючы на ўвазе Хрыста, а не ўсіх нашчадкаў Абрагама. І мы, канешне, ведаем, што Христос сапраўды прынёс і сам стаў дабраславеннем для ўсіх народаў, бо прымірыў нас з Богам. Другі прыклад – гэта ахвяраванне Ісаака. У гэтай гісторыі можна заўважыць шмат чаго цікавага, але мы звернем увагу на самыя яркія паралелі і цені.
Гэта абяцаны любімы сын, які нарадзіўся праз цуд, бацька, які добраахвотна аддае свайго адзінага і любімага сына, замесная ахвяра і нават уваскрасенне. Што скажаце вы, якое ўваскрасенне, калі Ісак не быў забіты? Але так, гэта кажа нам Павел, калі вяртае нас да гэтага эпізоду. Абрагам сапраўды верыў ва ўваскрасенне. Ісак ужо быў фактычна аддадзены на смерць, і таму мы можам казаць, што Абрагам атрымаў яго ўваскрэслым. Усё гэта зноў-такі вядзе нас да Хрыста, які становіцца для нас гэтым адзіным любімым сынам, сапраўднай замеснай ахвярай, і гэта ён збаўляе нас праз сваю смерць і ўваскрэсенне. Ну і трэці прыклад. Гісторыя працягваецца праз пакаленне, Бог паўтараў свой запавет і дзецям Абрагама, але мы не будзем спыняцца на кожным з іх, а паглядзім на завяршэнне кнігі, дзе мы чытаем гісторыю пра Язэпа. Мы зноў бачым любімага сына, бачым Язэпа, які адкінуты сваімі роднымі братамі, і таксама бачым прыклад таго, як праз пакуты і адкінутасць аднаго прыходзіць збаўленне для многіх. І хаця гісторыя кнігі быцця завяршаецца даволі пазітыўна і ярка, абяцанне Бога амаль споўнілася, яны маюць пэўны кавалак зямлі, павялічылася колькасць нашчадкаў, нават іншыя народы ўжо атрымліваюць дабраславенне, але аўтар не заканчвае на гэта. Сам Язэп усё яшчэ чакае здзяйснення Божага абяцання, быццам разумее, што ён не той самы. І мы разам з ім, чытаючы далей, усё яшчэ працягваем чакаць збаўцу, сына, якога Бог абяцаў Еве яшчэ ў самым пачатку. Дык навошта нам чытаць Біблію праз гэтыя акуляры гісторыі адкуплення і бачыць усе гэтыя цені? Калі мы адкінем гісторыю адкуплення як галоўны наратыў, мы убачым у гэтых гісторыях людзей толькі некаторыя маральныя прыклады для жыцця, але і яны не будуць нам на такую сапраўдную карысць, бо ніводны з герояў Бібліі не можа даць нам прыклад бездакорнага збаўцы, які слухаецца Бога абсалютна ва ўсім і ніколі не грэшыць. Але ўсё ж такі ёсць адзін герой кнігі, на якога мы павінны глядзець, гэта сам Бог. Тады, чытаючы кнігу быцця, мы ўбачым, што ён застаецца верным. Ён не пакідае свой абраны народ, і ён працягвае весці іх да выратавання і здзяйснення ўсіх абяцанняў запавету. У выніку мы вучымся чытаць Біблію як адну гісторыю адкуплення для таго, каб глядзець не на чалавечыя здольнасці, іхні выбары і важныя рашэнні, а на Бога, яго вернасць свайму плану збаўлення і гэтаму запавету ласкі, якім мы бачым амаль з першых старонак кнігі быцця. Гэта дапамагае нам на шляху веры і пераводзіць фокус з нас на Бога. Вернасць Бога трымае нас і ўсё вакол нас. І памятаючы пра гэтую вернасць запавету скрозь пакаленні, умацоўваецца наш асабісты давер яму. Якія б цяжкасці, спакушэнні і выпрабаванні вы б не сустракалі ў жыцці, вы можаце быць упэўненыя ў Боге і яго вернасці, яго запавеце і ў тым, што зрабіў Христос для вас. І ў гэтым ёсць адна з цэнтральных ідэяў кнігі «Быццё». Гэта толькі пачатак. Наступным разам мы разгледзім з вамі другую кнігу Бібліі «Выхад» і паглядзім на цені і вобразы, якія прапановвае нам Майсей у гэтай кнігі. Калі вам спадабаўся выпуск і вы жадаеце пабачыць працяг, я натхняю вас паставіць падабайку, пакінуць каментар, падпісацца на канал і націснуць на званочак, каб атрымліваць паведамленні пра новыя выпускі. Гэта канал Нататкі Рэфармата. З вамі быў Анатоль і, як звычайна, пост Тенебрас Люкс.